У сваім тэлеграм-канале вы адрэагавалі на заяву Дональда Трампа, свежую заяву Дональда Трампа па Беларусі аб тым, што ідуць перамовы аб вызваленні 50 палітычных зняволеных, пра тое, што Трамп прызначыў Джона Коула спецпасланнікам у Беларусі, і кажаце, што гэта ўсё вельмі далёка ад той вялікай угоды, пра якую запавядаў Александр Лукашенко. Чаму вы так думаеце? Гэта далёка ад той угоды, якую узгадываў Дональд Трамп пасля размовы з Лукашэнкам яшчэ перад сустрэчай з Пуцінам на Алясцы. Там жа гаворка ішла ўвогуле пра 1300 чалавек. Потым Трамп нават узгадываў 1500. Сам Лукашенко, ён не называў канкрэтныя лічбы, але ён казаў пра вялікую здзелку. Калі ўсё ж такі ўзяць гэтую лічбу 50, якую узгадаў Трамп, і хутчэй за ўсё менавіта ідзе гаворка пра гэтую лічбу, бо больш там дакладна не будзе, калі было больш, так і лічба у Трампа была іншая. Но гэта нават менш, чым тая колькасць, якая была вызвалена за мінулыя разы. Таму назваць гэта сапраўды вялікай здзелкай пакуль не атрымліваецца, і наколькі я разумею, Трамп не выкарыстоўвае гэты тэрмін. На што я звярнуў сапраўды ўвагу, гэта досыць дзіўны тэрмін, які Трамп выкарыстаў, каб абазначыць беларускіх палітзняволеных. Так ён разумее, то бок яму даклалі, што Лукашэнку тэрмін палітзняволены ўвогуле не падабаецца. Але Трампу трэба паказаць значнасць тых дамоўленасцяў, якія ёсць, і таму ён выкарыстоўвае тэрмін закладнікі. А калі асабліва ад Трампа ідзе гэты тэрмін закладнікі, а яшчэ на фоне гісторыі з ізраільскімі закладнікамі ў сектары Газа і тую ролю, якую адыграў Трамп, то гэта, канешне, вельмі сімвалічна. Трамп тым самым жадае прадэманстраваць той вялікі поспех, які ён дасягнуў, якога ён дасягне з дапамогай гэтай здзелкі. Так бы паказаць, хай сабе і лічба не тая, на якую разлічвалі, але гэта закладнікі. Усё ж такі закладнікі гэта гучыць зусім інакш, чым, напрыклад, палітзняволеныя. А што, на ваш погляд, дае прызначэнне Джона Коула спецпасланнікам па Беларусі? Гэта досыць пазітыўны сігнал у тым сэнсе, што гэта азначае першае, што Беларусь застаецца ў зоне інтарэсаў Злучаных Штатаў, ўсё ж такі гэта спецпрадстаўнік, гэта першы момант, і гэта, канешне, дае надзею на тое, што ўсё ж такі там нейкія перамовы будуць працягвацца, а значыць і будуць працягвацца вызваленне палітзняволеных. І зноў ж, тут трэба пачакаць і паглядзець, як яно будзе развівацца, але гэты сам сігнал мне падаецца пазітыўным і важным. Давайте перайдзем да гістарычнай падзеі, непасрэдна да кастрычніцкай даты, вось гэта, якая адзначаецца, як мы ўсе ведаем, 7 лістапада. Лукашенко кажа, што 30% прыкладна беларусаў ставяцца з павагай да гэтага свята, і тым не менш, калі мы паглядзім вось на тыя мітынгі, якія прайшлі ў рэгіёнах, у Менску, у Берасці, у абласных цэнтрах, не так шмат людзей прыходзіла, калі б не задзейнічалі гэты адміністрацыйны рэсурс. Спадар Александр, на ваш погляд, колькі б увогуле прыходзіла б людзей вось у гэтую раніцу 7 лістапада, каб ускласці кветкі да помніку Уладзіміра Леніна? Я думаю, што калі б гэта было б добраахвотна, сапраўды, то гэта былі б ацінкі. Бо гэта ўсё ж такі падзея 17 года. З таго часу прайшло вельмі вялікі перыяд прайшоў, і тая генерацыя людзей, тыя людзі, якія яшчэ атрымалі савецкую сацыялізацыю, якія ведаюць гэтае свята, якія ведаюць савецкія традыцыі, гэтыя людзі паступова сыходзяць. Што тычыцца людзей, якія паявіліся на свет ужо ў незалежнай Беларусі, альбо напрыканцы Савецкага Саюза, для іх гэта сур'ёзнай ролі відавочна не адыгрывае. Там, я думаю, адэптаў камуністычнай ідэалогіі і прыхільнікаў Уладзіміра Леніна не так шмат. Таму, хутчэй за ўсё, амаль нікога не было. І тое, што мы зараз бачым, гэта такая рэінкарнацыя звычайная савецкіх традыцый. Лукашенко сам падкрэслівае, што гэта ўсё ж такі свята для яго не столькі свята кастрычніцкай рэвалюцыі, колькі свята яго савецкай маладосці. Пэўная ностальгія прысутнічае. І такіх людзей, яны яшчэ, канешне, ёсць у беларускім грамадстве, не ведаюць іх 30% ці менш, мне падаецца, што ўсё ж такі менш, але людзі, для якіх гэта свята сапраўды нешта значыць, і гэта больш, чым не ностальгія, такіх людзей відавочна зусім мала.
Ну і сапраўды больш за тое, што вось самы папулярны каментарый у сацыяльнай сетцы Threads акурат такі быў з пытаннем, як вы ставіцеся вось да гэтага свята. Быў адзін з такіх, як з гістарычнага пункту гледжання святкаваць рэвалюцыю у суседняй дзяржаве гэта глупства, але з іншага боку, хто ў цвярозым розуме адмовіцца ад афіцыйнага выходнага дня. Спадар Александра, тут пытанне яшчэ, чаму у лукашэнкаўскай Беларусі існуе такая моцная прывязка вось да 7 лістапада ў плане адкрыцця рознага кшталту новых аб'ектаў. Гэта савецкая такая традыцыя, ці гэта вось менавіта такая ініцыятыва Александра Лукашэнкі і мясцовых чыноўнікаў. Вось, ну, ёсць свята, і трэба да яго прымеркаваць адкрыццё чагосьці новага. Хаця, пагадзіцеся, заўсёды гэта выглядае трохі так крывадушна. Гэта выглядае сапраўды вельмі камічна і дзіўна і абсалютна не пасуе сённяшняму часу. Ну, Лукашенко і не хавае, ён жа і сам кажа, што гэта савецкая традыцыя, і ён гэта памятае. 70-е гады, 80-е гады, як гэта было з новымі прадпрыемствамі, там вялікімі праектамі, станцыямі метро. Гэта ўсё было ў савецкія часы. Лукашенко гэта проста падхапіў як блізкую, зразумелую, можа прывабную для яго традыцыю. Я б тут яшчэ звярнуў увагу на вось якую акалічнасць. Калі мы паглядзім на святкаванне 7 лістапада ў савецкія часы, а менавіта ў часы маладосці Лукашэнкі, то бок другая палова 70-х, пачатак 70-х, 80-х, брэжнеўскія часы, часы пасля Леаніда Брэжнева. Гэта быў той менавіта час, калі савецкая ідэалогія і ўсе гэтыя святы, яны набывалі такі сімвалічны характар. Колькасць людзей, якія так удзельнічалі ў гэтым, але асабліва не ўваходзілі ў сэнс камуністычнай ідэалогіі, так бы мовіць, ведалі, ну вось у нас такое свята, трэба ісці там з чырвонымі сцяжкамі, трэба святкаваць. І асабліва не задумваліся пра тое, які сэнс у гэтым свяце, што насамрэч было ў 17-м годзе, якія наступствы 17-го года. Вось для Лукашэнкі гэта менавіта тое, вось гэта ягоныя традыцыі. Тут жа няма нейкіх развагаў пра кастрычніцкую рэвалюцыю, яе ролю ў беларускай гісторыі. Гэта Лукашенко цікавіць. Яго цікавіць вось гэты сімвалізм. У нас у савецкай часы было так, што мы святкавалі, адчынялі прадпрыемствы. Ну, мы ж савецкая рэспубліка, будзем рабіць гэта і надалей. Вось і робяць. Зрэшты, вось наведваючы Гомельшчыну, шмат розных заяваў ён зрабіў, у тым ліку у гэтыя рэвалюцыйныя дні для бальшавікоў. Лукашенко нечакана заявіў, што украінцы гэта брацкі беларусам народ. І запрасіў нашых суседзяў жыць і працаваць у Беларусі. На гэткую прапанову рэзка адрэагаваў Владзімір Зеленскі. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы. Лукашенка треба не забувати, він зараз щось став дуже балакучим. Лукашенку трэба не забываць. Ён цяпер нешта зрабіўся вельмі гаваркім у медыях і паказвае, які ён добры да нашага народу. Нам ягоная дабрыня, якая ад 4-й раніцы з ракетамі прыйшла, не патрэбная. І калі ён думае, што сваімі словамі трошачкі загаворыць нашу памяць, мы, маладыя людзі, усё вельмі добра памятаем. І ён усё адно будзе плаціць за тое, што зрабіў. Пачатак поўнамаштабнай вайны приляцеў па нас тэрыторыі Беларусі, і ніхто гэтага забываць не будзе. Спадар Александра, чаго дабіваецца Александр Лукашенко? Чаму ён так хоча спадабацца украінцам? Зноўку нейкі іхны давер выклікаць і атрымоўвае вось такую заканамерную рэакцыю з боку прэзідэнта Украіны? Падаецца, што Лукашенко нічого ж таки не зразумеў таго, што адбылося насапраўды з Украінай і з украінцамі 24.02.2022 года. Справа ў тым, што ён жа пэўным часам быў досыць папулярным палітыкам ва Ўкраіне. Украінскія журналісты, якія, напрыклад, да яго прыязджалі, узгадаем таго ж Дмітрыя Гордона перад прэзідэнцкімі выбарамі 2020 года, яны ж в прынцыпе ставіліся да яго досыць прыязна і казалі, што там асаблівая пазіцыя, не прызнае Крым часткай Расійскай Федэрацыі, вось такі карыстаецца пэўнай папулярнасцю ва Ўкраіне. І гэта сапраўды было, і гэта ж бачна было, што Лукашенку гэта прыемна, што ён там з задавальненнем разважаў пра ўласныя украінскія карані. Вось. А зараз ён робіць выгляд, што пасля 22 году і ў ролі Беларусі ў вайне Расіі супраць Украіны нічога не адбылося. Вось таму як бы на аўтаматычна ў нерозных украінскіх кантэкстах
вось зараз, калі ён быў на мяжы з Украінай, пачынаюцца вось гэтыя наратывы, якія, канешне, з рэчаіснасцю нічога супольнага не маюць. Таму і прыйшоў такі жорсткі адказ боку Зеленскага, бо украінскі бок гэта раздражняе. З пункту гледжання Украіны, з пункту гледжання Зеленскага, Пуцін гэта вораг, гэта зразумелы, адкрыты вораг. А Лукашенко гэта таксама вораг, але вось гэта той вораг, які тут імкнецца яшчэ заігрываць з табою. І хто ён такі ў параўнанні з Пуціным? Гэта ўсяго лишь з пункту гледжання Зеленскага васал Пуціна. І вось гэты васал Пуціна, на якому трэба ўвогуле там сядзець і моўчкі сядзець, ён пачынае разважаць. Ну, вось таму і атрымаўся гэты адказ менавіта такім чынам, як лічыць Зеленскі, які можа Лукашэнку асабліва абразіць. Гэта тое, што Лукашенко толькі, урэшце рэшт, калі гаварыць простай мовай, што Лукашенко гэта балбатун, які там проста розныя рэчы распавядае, якія нікога не цікавяць. Гэта першы момант. І другі, які таксама для Лукашэнкі непрыемны, гэта тое, што кіраўніцтва Украіны гэта маладыя людзі, як сказаў Зеленскі. І гэта такі празрысты намёк на тое, што Лукашенко ўжо далёка не самы малады чалавек. І вось гэта напамін пра ягоны ўзрост, Зеленскі лічыць, што Лукашенко гэта непрыемна. Мяркую, што не памыляецца. Спадар Александра, яшчэ крыху пра стасункі з нашымі суседзямі. Нягледзячы на чаканні Літвы, Беларусь цягам тыдня так і не выпусціла літоўскіх фураў са сваёй тэрыторыі. Папярэдне абодва бакі пацвердзілі, што размовы пра магчымасць адкрыцця пункту пропуску Веняконе паміж імі вялася. Агулам у Беларусі захраслі каля 5 тысячаў літоўскіх фураў і паўпрычэпаў. Мяжа з Літвою закрытая, а праз мяжу з Польшай і Латвіяй ім забараніў выязджаць беларускі бок. Калі ж ситуация развяжется, айчынны МЗС отказал Вильне. Давайте послухаем и вернемся до нашей размовы. МЗС Беларусі здзіўленыя неабгрунтаванымі заявамі літоўскіх уладаў пра забарону вяртання літоўскіх цішкавікоў з тэрыторыі нашай краіны. Беларусь нікому і нічога не забараняла. Мяжа закрытая на пастанову літоўскага боку. І менавіта Вільня адказвае за зняцце забароны. Як толькі Літва здыме абмежаванне, усе цішкавікі змогуць вярнуцца дадому, у тым парадку, у якім яны прыбылі. Спадар Александр, наколькі лагічная гэтая заява, улічваючы яшчэ тое, што Менск так ці іначай робіць нейкія крокі. Напрыклад, арыштавалі дыспетчара беларускай чыгункі, якога падазраюць, цытата, у садзейнічанні кантрабандзе. У Вільні маюць нейкім чынам гэта заўважыць. Хто мусіць зрабіць першы крок у гэтай сітуацыі? Гэта для Лукашэнкі вельмі цяжкая гісторыя. Ён з аднаго боку не зацікаўлены ў абвастрэнні сітуацыі, але ён не хоча паказацца слабым. То бок вось гэты вобраз, што Літва на яго надавіла, і ён вымушаны быў пайсці на гэтыя крокі, вось, і паказаць тым самым сваю слабасць. Гэта не той вобраз, які ён хоча распаўсюдзіць. Вось таму і ідуць такія досыць супярэчлівыя крокі з беларускага боку. То бок яны паказваюць раптам, што яны асабліва ў эскалацыі не зацікаўлены. Але і крокаў насустрач яны не робяць. Вось мы якраз такі ў той сітуацыі, калі хто першы пакажа слабіну, даць слабіну. І гэта, канешне, дрэнная сітуацыя, бо і Літва таксама не хоча выглядаць слаба ў гэтым кантэксце. Думаю, што ўсё ж такі сітуацыя будзе бліжэйшым часам нейкім чынам вырашана, і хутчэй за ўсё тое, што абвесціў сёння Дональд Трамп, мы ж ведаем, што ўсе гэтыя гісторыі з палітзняволенымі, дэпартацыі, якая ідзе прынцыпова важная для беларускіх уладаў, гэта ўсё ішло да апошняга часу праз Літву. Калі ў бліжэйшы час адбудзецца нешта падобнае зноў, думаю, што на гэтым фоне будзе і вырашаны нейкім чынам гэты канфлікт паміж Літвой і Беларусю. То бок гэтыя словы Трампа, гэта ўсё ж такі досыць аптымістычны сігнал, што будзе вырашанай праблемай на гэтым напрамку. А паміж Беларусю і Польшаю ці вырашыцца таксама вось гэтая дылема з адкрыццямі памежных пунктаў, улічваючы, што калі ўсё ж такі мы разглядаем гэтую заяву Дональда Трампа, і раней намеснік міністра замежных спраў Польшы у тым ліку намякаў аб вызваленні Анджэя Пачобута і журналістаў Белсату, якія знаходзяцца ў зняволенні ў Беларусі. І гэта можа адбыцца ўжо ў хуткім часе.
Я мяркую, што паколькі Польша прынцыпова пацвердзіла гатоўнасць пайсці на гэты крок, то хутчэй за ўсё яно так і адбудзецца. Калі будзе вырашана сітуацыя на літоўскім напрамку, Польша на гэты крок пойдзе, то бок дадатковыя пагранпераходы будуць адчынены, але тут памежныя пераходы будуць адчынены, і ў гэты момант мяч будзе на баку Александра Лукашэнкі. То бок Дональд Туск яшчэ толькі калі ён увогуле узгадаў, што гэтыя пераходы могуць быць адчынены, ён падкрэсліў, што гэта спроба з польскага боку паглядзець, як будзе сябе паводзіць Лукашенко. То бок гэтым разам Польша ўжо мінулым разам Польша зачыняла мяжу, калі дазволіце метафору, то гэта быў бізун з польскага боку. Цяпер Польша, калі яна адчыніць гэтыя пераходы, яна паспрабуе іншым чынам, паспрабуе праз пернік. І вось паглядзець, ці працуе гэта, ці не працуе. Калі адказу ад Лукашэнкі не будзе дамоўленасцяў, не будуць выкананы дамоўленасці, якія відавочна існуюць паміж Мінскам і Варшавай, не будзе вызваленняў, і Лукашенко не пойдзе насустрач, ну тады Польша так жа хутка можа зачыніць гэтыя пераходы і сказаць, ну вось глядзіце, з Лукашэнкам гэта не працуе, ён займае ўвогуле абсалютна неканструктыўную пазіцыю.